Гэта выстава гэта частка кнігі альбома, які складаецца з даследавання на гэтую тэму і адна частка гэта даследавання, а другая частка гэта вось ілюстратыўная. І я калі падбіраў гэты фотаздымкі для альбома, яны ж частка іх прадстаўлены на выставе, гэта толькі частка таго, што будзе ў кнізе, то мне хацелася б, каб яны успрымаліся таксама без гэтай вербальнай інфармацыі, каб яны маглі вычытвацца проста як візуальны тэкст. Бо некалькі здымкаў, якія яны пастаўлены разам, некалькі карцінак пастаўленых разам, яны ўжо ствараюць пэўны невербальны так званы тэкст, які выклікае ў чалавека таксама асацыяцыі, пэўныя думкі, успаміны і так далей. То на мою думку, вось гэта ўсё можна чытаць таксама невербальна. Просто разглядаць гэтай карцінкі і тыя асацыяцыі, якія ўзнікаюць у чалавека, тыя ўспаміны, тыя упадабанні, альбо наадварот, тут можа быць нешта не падабацца, не выклікаць тую самую раздражненне. То гэта таксама такі цікавы занятак і патрэбны занятак, і, скажем, занятак, які па нейкіх прычынах мы рэдка гэтым займаемся. Бо наша культура пабудавана, на жаль, выключна як вербальная культура. Мы развучыліся глядзець і думаць вачыма. І тут я прапаную такі варыянт, што паглядзець, адключыць гэтыя мазгі і проста разглядаць гэта вось на ўзроўні гэтых карцінак асацыяцый. Тым не менш, кожная з гэтых карцінак, яна не выпадковая, яна цягне за сабой пэўную інфармацыю. Я выбіраў тыя выявы, стараўся выбіраць тыя выявы, якія не з'яўляюцца самі па сабе ўжо апрыёры эстэтычнай каштоўнасці. Што карціна, напрыклад, мы і так ведаем, што карціна это нешта такое, ого-го, гэта эстэтычная каштоўнасць. В той же час, не ведаю, малако не з'яўляецца для нас эстэтычнай каштоўнасці. Но мне здаецца, і мне хацелось бы паказаць, што гэта таксама каштоўнасць. Бо за гэтым малаком ёсць агромная гісторыя, і агромнае месца гэтага малака, напрыклад, малака, у беларускай культуры. Бо мы ў нейкім сэнсе выжылі, дзякуючы гэтым кароўкам і гэтаму малаку. Вось. І такім чынам метадалагічна пабудова гэтай экспазіцыі. Фармальна яна складаецца з 6 частак, якія тут па прычыне такой канфігурацыі памяшчэння яны спалучаны. Адна частка гэта чорнае і белае. І гэта адказваючы на пытанне пра колер Беларусі, ясна, што гэта пытанне назва правакацыйная, што не можа быць аднаго колера, што іх заўсёды шмат. Вось я спрабаваў выбраць тыя колеры, якія былі важнымі у беларускай культуры, а значыць, яны застаюцца важнымі і зараз, бо гэта наша гісторыя. То, на мою думку, гэта чорны і белы, і гэта такая найстарэйшая з таго, што мы маем. І унікальнасць у тым, што яно захавалася ажно да пачатку 20-го стагоддзя, а то і да сярэдзіны 20-го стагоддзя гэтае спалучэнне. Альбо на прыкладзе гэтых гарадзенскіх сапоцкінскіх пісанак нават да сённяшняга дня існуе гэтае спалучэнне чорнага з белым, традыцыйнае. Другое гэта белае і чырвонае. І яны звычайна ідуць у такіх спалучэннях. Пазней насупраць сценка залаты колер, хаця мы ведаем, што золата гэта метал, але у традыцыі ён трактуецца як колер. Ён замяняе сабой жоўты колер, які у народнай традыцыі з досыць незразумелых прычынаў мае негатыўную канатацыю і асацыюецца з іншасветам. А там, дзе трэба, каб жоўты назваць прыгожа і пазітыўна, то тады залаты. Вось блінчык, напрыклад, не жоўты, нельга сказаць, што блін жоўты. Можна сказаць, залачысты блінчык. Вось. І гэта такая выйсце з сітуацыі. Жаўток. Жаўток? Пазітыўна. Но жаўток гэта не колер, а рэч, все ж таки, матэрыял. Начало жизни. Што? Начало жизни. Добра. Такая ўжо інтэракцыя атрымліваецца. Сіні-блакітны, ён у еўрапейскіх культурах адзін колер, блю, альбо блакіт у беларускай традыцыі. У расійскай традыцыі ў 19 стагоддзі разводзіцца на два колеры, на сіні і блакіт. Гэта такая унікальная з'ява. Расія і руская мова, адзіная мова еўрапейская, якая мае 12 базавых колеранайменняў,
бо ўсе маюць іх 11. А яны маюць 12 за кошт таго, што іх разведзены сіні і блакітны на два колеры. У беларускай традыцыі спачатку был таксама адзін колер, но вот ужо ў 20 стагоддзі гэта вот на слоўніках праглядаецца таксама як бы разводзіцца на два, і мы таксама два маем, таму што мы як бы ў расійскім гэтым культурным полі. Но у нас няма брунатнага сярод базавых колернайменняў, карычневага, брунатнага, оно адсутнічае, таму у нас таксама 11. І далей там як бы шэры і зялёны, і яны два абсалютна розных колеры, але зноў-такі як бы у беларускай традыцыі яны вот нейкім чынам спалучыліся, іх цяжка неяк там разарваць, і я не змог этого зрабіць, у мяне это у кнізе адной главой ідзе зялёны і шэры, таму што калі мы гаворым пра белы і чорны, то перадусім маем на ўвазе як бы нейкія канкрэтныя фарбаваныя паверхні. Да, можна гэты колер матэрыяльна памацаць у выглядзе крэйды, напрыклад, белай, альбо ў выглядзе вугля чорнага. Тое ж самае з чырвоным. Чырвоны вугль вельмі моцна прывязаны да тэхналогіі здабычы фарбавальніка. Пакуль не з'явіўся гэты фарбавальнік, то чырвоны колер у мове не з'яўляецца. Сіні тое ж самае, золатам ясна, што гэта як бы золата. Но шэры і зялёны у нас хутчэй як бы звязаны як бы з вобразам колера, а не з самім колерам, не з фарбай, не з фарбавальнікам. І зялёны у нас гэта прыроднае асяроддзе, у якім мы жывем. І зялёны як бы вельмі важны для беларускай культуры, но ён прысутнічае як бы не ў якасці фарбы, а ў якасці як бы расліны. Усяго гэта як бы расліннага сусвету, і ввогуле як бы гэтага прыроднага асяроддзя. А шэры гэта як бы так званае другое асяроддзе, такі тэрмін другое асяроддзе, гэта асяроддзе створанае чалавекам. І вось у традыцыйнай культуры, паколькі галоўныя матэрыялы, яны ўсе натуральныя, это дрэва, камень, і тканіны, гэта лён і воўна, яны ўсе маюць гэта як бы шэрую каларыстыку. І вось прысутнічаюць у культуры, яны прысутнічаюць у гэтым сваім натуральным выглядзе, які мае як бы вось гэтую як бы шэрую храматычную афарбоўку. І адначасова гэтыя два асяроддзі, гэтае прыроднае і штучнае, створанае чалавекам, оно ўвесь час перакрыжоўваецца, ўвесь час як бы оно перацікае адно ў другое. Чалавек як бы пілуе гэта зялёнае дрэва, робіць з яго хату, якая праз год шарэе, а там праз 20-30 гадоў як бы мох пачынае як бы з'ядаць дах, пазней там дрэва падае як бы, і ўсё гэта як бы зноў ператвараецца у альбо павінна ператварыцца як бы калі-небудзь у прыроднае асяроддзе. Таму вот для мяне гэта як бы два колеры звязаны, і в прынцыпе я так вот это і трактаваў. Но больш за тое, што романтызм вельмі важны. Культурная з'ява і стылістычная. Романтызм асэнсаваў вось гэта як бы спалучэнне прыроды і чалавека, апаэтызаваў, надаў яму вартасць, і в прынцыпе вся эстэтыка романтызму она пабудавана вось на гэтым інтэграцыі як бы чалавечага жыцця ў прыроду. І в прынцыпе як бы вось калі там перачытаць Міцкевіча і прааналізаваць гэты як бы там шляхецкі стыль, ён весь як бы пабудаваны вось на гэтым адчуванні блізасці з прыродай, адчуванні сябе часткай прыроды. І вось гэта вельмі важна і мала зразумела нам сёння, бо гэта як бы частка культуры страчана. Яна занадта складаная.